Не пэцкай, пачвара, ты нашую славу ды ганьбу па свеце на нас не нясі. Мы бачым у сонцы тут Янку Купалу, ён даў беларусам кірунак у жыцці. Вы дражніце сёння ягоныя вершы, вам вораг замежны загады дае. Дык ведай, шчанётка, такі ты не першы. Заўсёды наш люд вас насіў на ражне. Такіх на агні нашы продкі палілі, тапілі ў багне, садзілі на кол. Вы сёння прастору усю захапілі. Нам хопіць зямелькі, вам выкапаць дол. Бо вершы напісаны людзям тутэйшым, каб чулі заўсёды і ў шчасце, і ў боль, каб стаў беларус тут крыху разумнейшым, каб ён не насіў ад кайданаў мазоль. Паноў непакоіць ягоная праўда, ім коліць у вочы наш просты пагляд, зрастае ў навуцы буржуйская здрада, ды гвалтам спрабуюць схіліць нас назад. Нам кажуць, што мову стварыў нам Скарына, і быццам зусім мы былі не рабы, і што БССР нам чужая краіна, што мы былі шляхта, дык, мабыць, паны, каб зноў апынуліся мы ў кайданах, каб нашыя дзеці па свеце пайшлі, каб чулі мы мову выключна ў абразах, каб зноў мы пасагам чужынцам былі. Нас вучаць, што мы гістарычна ліцвіны, гісторыю байкаў нам панскіх плятуць, і што ВКЛ была нашай краінай. Не слухайце, людзі, чужынцы вам лгуць. Насіце вы камень на гэтых свядомых, кідайце заўсёды, дзе ўбачыце іх, і будзе наш край, і будзем мы дома. Не трэба радзіме навукаў чужых.